Людзі паважаныя, сёння паглядзіце, як чалавек, як чалавеку. Вы вельмі лёгка чалавеку чалавека забіць. Выдумваюць столькі зброю на другого чалавека. Пугаюць бомбамі, такімі сякімі бомбамі, вядуць войны, расстрэльваюць. І ніхто нікаго не карае. А як сёння ці паглядзіце, што робіцца, як перакруцілася. Як сабаку пхнеш нагою ці кота выганеш, цябе ў тюрму пасадзяць. Пакараюць цябе за гэта сабака і кота. Паглядзіце, увесь інтэрнэт гэты, увесь у сабаках. І якія яны разумныя, ай-яй-яй. Дзяцей не паказваюць, якія разумныя, а якія сабакі разумныя. Хаця ж, каб сабачкаў было добра, уже гладзяць, не знаеце, які касцюм адзець там у сабак. Што са страху памерці можна. Жыў сабака раней у будцы на те самае, і касцюмаў не насіў, і былі добра, і абаранялі гаспадарку, всё хорошо было. Кот быў не толькі ў хаце, шляўся таксама на падворку, ну і прыходзіў, мышы лавіў, часамі папітаецца мышамі, а не ты вот, я сказаў, в жизни больше котов не буду, там один вот, ну уже ж забіваць, ладно, не трэба, але гэты самы, каб вот такое было, гэта что-то страшное, каб яшчэ, ці калі мы столькі грошай на котов выдавалі ці сабак, дарагія братышка, нашыя бацькі выдавалі вы столькі грошай. То есть задуматься трэба, што якія ідэалы. Я разумею, што масавая інфармацыя знішчае нашыя мазгі, але ж Евангелие нам вяртае нашыя мазгі. Задумайцеся пра гэта ўсё. Задумаемся пра гэта, што чалавек галоўны, не кот, сабака, чалавек галоўны. І вось гэта вот, ну, нейкім чынам павінна быць так. Я ведаю, што кто-то робіць бізнес на катах, на сабаках, на кармах сабачых, на ветеринарии сабачай, кацячай. Это что такі бізнес? Обалдеть можно. Поэтому вы задумайтесь, сёння менш даюць усяго для людзей, а для гэтых, вот, пожалуйста, столькі лекарств, столькі догляду, а сколькі обманваюць яшчэ пры гэтым. Это. Вот, каб вы, говорит, привели кота, принесли кота 2 дня раньше, то жыў бы, напэўна, але палячылі ўжо і здох, бо не умели вылечить. Да, это сама ли грошай взяли, хорошо. Вот, поэтому, паважаныя, вы задумаетесь, что найважнейшае для нас у жыцці. То есть Христос нам дае, што найважнейшае, ці чалавек, ці жывёліна найважнейшая. Тут гэтае пытанне заўсёды пастаўце. Няхай Пан Бог благаслаўляе для нас, асабліва ў гэтыя часы. Вось, ну, я дзякую вам, што вы прыходзіце да касцёла, глядзіце, у нас есть Пан Езус, жывы, сапраўдны Пан Езус, цела Езуса Хрыста, у якога вы можаце выпрасіць так шматлікія ласкі ў найсвяцейшым сакраменце, прыняць камунію да свайго сэрца, як згодна з абяцаннем Пана Езуса атрымаць вечнае збаўленне. Глядзіце, у нас які прыгожы абраз Маткі Божай. Налібокская Мадонна, я заўсёды гавару, вы видите. Самы прыгажэйшы есть вот это. Налібакчане павінны тут кленчыць ад рана да ночы перад ім, бо перад ім маліліся іхнія дзяды, прадзеды. Поэтому паглядзіце, якая у нас это все, это радость великая. Касцёл гэты, касцёл, што пабудавалі, гэта сімвал вашай веры. Это вашае ўсё. Няхай Боженька благаслаўляе кожнага, хто гэта стараецца. Тут Пан Езус прабывае у найсвяцейшым сакраменце ў нашым горадзе, гэта для збаўлення. Паглядзіце, у нас ёсць святы Фабіян наш, які моліцца за нас, за нашу айчыну. Каго столькі есть у Беларусі? Не як у Стоўбцах ласкаў Божых. Поэтому дзякую вам, што прыходзіце, няхай Пан Бог вас благаслаўляйце і сваіх штурцуйце там, как абхадзілі. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Айца. Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага. Осторожно. Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі і апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Адораныя надзеяй вечнага жыцця, узнясём нашыя малітвы да Бога, які прагне шчасця ўсіх людзей. Хто будзе чытаць? Ты? Давай, чытай. Не, хорошо, молодец. Молімся за святы Касцёл, каб ён абвяшчаў людзям надзею збаўлення. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе народамі, каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая ўдзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць наблізіцца да Хрыста. Цябе просім. Молімся за ахвяраў розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і ў сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнік аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы распазнавалі ў Божым Слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі членаў Ружы Маці Божай Суцяшэння. Просім пра заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, аздараўленне хворых і суцяшальніцы засмучаных. Для ўсіх хворых, асаблівым чынам для Тэрэсы, якія пакутуюць фізічна і духоўна, патрэбных ласкаў, каб яны маглі зразумець вартасць свайго цярпення і вытрываць у ахвярнай любові, яднаючыся са Збаўцам. Цябе просім. Ружа святой Тэрэсы Дзіцяткі Езус дзякуе Пану Богу за ўсе атрыманыя дары і ласкі і просіць апекі Маці Божай Ружанцовай і заступніцтва айца Фабіяна на кожны дзень для ўсіх членаў ружы, іх родных і вечны супакой душам памерлых членаў ружы і з іх сем'яў. Цябе просім. Ружа слугі Божага айца Фабіяна Малішоўскага дзякуе Пану Богу за ласкі і праз яго заступніцтва моліцца аб дарах Духа Святога і здароўі для членаў ружы і іх сем'яў. Цябе просім. Просім валадарства Божага для памерлых Людмілы Недзень, для памерлых Казіміра і Леакадіі Жывіцкіх. Цябе просім. Я дзякую Пану Богу Усемагутнаму за ўсіх ахвярадаўцаў, асаблівым чынам за пэўную ахвярадаўчыню, якая пастаралася ахвяраваць нам даволі такую добрую суму на патрэбы нашыя, што звязаныя з капліцаю. Няхай Пан Бог Усемагутны благаслаўляе іх. Прашу таксама за ўсіх, хто прыходзіць дапамагаць нам на раскопкі. Слухайце, дзякую шчырае. Мы так план добра выконваем, знаеце, вот это натхняем адзін аднаго. Ксёндз троху натхняе, вы, ксяндза, троху натхняеце, поэтому зрабілі даволі шмат. Я дзякую ўсім, хто стараецца дапамагчы нам у гэтай справе. Знаеце, мы так много зрабілі, яшчэ чуть-чуть эту плиту положить, и ўсё закрыто будзе, і будзе свенты спокой, і ночью спаць можна будзе спакайней. Вот, не думаць пра пагоду, якая будзе заўтра ці што. Поэтому дзякую вам за тое, што прыходзіце, собираете цеглу, собираете вось там усё, што есть, што знаходзіце. Там дзякую тым, хто вывозіць эту землю ад нас, там вось тым арганізацыям, няхай Пан Бог ім благаслаўляе, я за іх малюся. Кожны раз, калі і прыходжу да Фабіяна, адарацыя Фабіяна, я заўсёды прашу яго, каб маліўся за ўсіх людзей добрай волі. Цябе просім. Святло Духа Святога для людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў, Цябе просім. Моцы, сілы ў выпрабаваннях для ўсіх церпячых, асабліва несправядліва асуджаных святароў, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе, Пане, выслухай нашыя просьбы, учыні, каб мы ўмелі прыняць Тваю дапамогу праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Хлеб адзіны, што стае Хрыстовым целам, плён збожжа, што ў полях узрастала, і віно, што ў гронках у час летні спела, кроўю збоўчай Сына Бога стала. Як той хлеб, што шмат зярняткаў лучыць, хай ахвяра нас любоўю злучыць. Як той келіх лучыць кропляў многа, так нас, Хрысце, аб'яднай для Бога. Бо наш пастыр увесь свой люд збяры ў аўчарні, нас вядзі дарогай за сабою. Свой касцёл, каб не прапалі марна, каб мы сталі ў ім адной сям'ёю. Як той хлеб, што шмат зярняткаў лучыць, хай ахвяра нас любоўю злучыць. Як той келіх лучыць кропляў многа, так нас, Хрысце, аб'яднай для Бога. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Ласкавы Ойча, няхай ахвяра, якую мы Табе складаем, навучыць нас жыць для Цябе, дапаможа нам дасягнуць вечнага шчасця. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, у Табе мы жывем, рухаемся і існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо, маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Хрыста, пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Хрысце, Сыну Бога жывога, змілуйся нада мною, прашу Цябе, Божа. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Хрысце, Сыну Бога жывога, змілуйся нада мною. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне, унебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам, Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста, Пана нашага, праз якога даруеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, ў еднасці Духа Святога уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амэн. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, і адары яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Пакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Дайце бліжняму ў знак супакою, супакой з табою і з духам тваім. Супакой з табою. Адзін. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Мае шаноўныя, стараемся так да камуніі зараз прыходзіць, так аператыўненька, трошачкі так укленчылі, вы ж адышлі адразу. То есть хто не можа ўкленчыць, прашу вас, старэйшыя, не кленчыце. Вы падыдзіце да ступенькі, прыміце камунію, ідзіце. А то пакуль вас падняць, пакуль это, я пастаўлю балясачкі, тады будзе лягчэй вам паднімацца, кленчце сколькі хочаце. Або як адзін раздаю камунію, тады медленнее получается. Як двоих, то быстрее получается. Да? Поэтому так старайтесь. Поэтому прошу вас, як хто хворы, калены баляць, ці старэйшы, ну, не кленчыце. Вы подойдите, вот так руки сложите. Детки, которые приходят на благословление, только вось так трэба зрабіць. А то ксёндз там, угадай, попробуй, что на благословление чи на коммунию. Стане вот так, а до споведзі не ходзіць. Поэтому да, вось так, такая будзе вялікая-вялікая просьба до вас. Калі ласка, запрашаю. Маё шчасце ў блізкасці да Бога, я спадзяюся на Пана. Вітай спажытку, у якім укрыты зямлі і неба, велічны Стварыцель. Вітай напою, што дом наш здольны праву спатоліць. Паклікаў да веры. Ты нас любіць навучаеш, прымі падзяку, наш Божа Ойча, о Валадару магутны ў небе, за дар святой Эўхарыстыі. Ты нам грахі прабачаеш, прымі падзяку, наш Божа Ойча, о Валадару магутны ў небе. Ты ў нас жыццё аднаўляеш, бо ты заўсёды ёсць з намі. Прымі падзяку, наш Божа Ойча, о Валадару магутны ў небе. Ты учыніў нас братамі, радасцю нас напаўняеш. Прымі падзяку, наш Божа Ойча, о Валадару магутны ў небе. Молімся. Божа, узмоцненыя сакраментальнымі дарамі, пакорна Цябе просім, каб эўхарыстычная ахвяра, якую Сын Твой нам наказаў складаць на ўспамін аб Ім, павялічыла ў нас любоў да Цябе і да бліжніх праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Сядзьце, калі ласка, дарагія, душпастырскія аб'явы. 21 лістапада ў чацвер успамін ахвяравання Найсвяцейшай Панны Марыі. Што значыць ахвяраванне? Гэта, помнім, дзень нараджэння было Маткі Божай, і 40 дзён было ахвяраванне кожнага дзіцятка, вось, але мужчынскага полу ў святыні, але тут у Матцы Божай асаблівая была такая прывілегія, Пан Бог даў. 22 лістапада у пятніцу ўспамін святой Цыцыліі, панны і мучаніцы, гэта пакравіцельніца касцёльных арганістаў. Будзем віншаваць, думаю, арганісты прыйдуць, паграюць нам што-нибудь, так, это вот, нам будзе радасна, і павіншуем іх, памолімся за іх, запрашаю. І хораў тоже касцёльных, тых, хто спявае, хто кантарам у касцёле, это ўсіх, это святая Цыцылія дапамагае вам моцна. Толькі ж вы маліцеся кожны дзень, это ж праз яе заступніцтва трэба. 24 лістапада ў нядзелю урачыстасць Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара сусвету. Наступная нядзелька, апошняя нядзеля звычайнага перыяду, Хрыста, Валадара сусвету, Хрыстуса Круля. Гэтаму папросім Бога Усемагутнага патрэбныя нам ласкі. За 2 тыдні распачынаецца Адвент. Святая Імша у нас у Столбцах, панядзелак, серада, пятніца, 18 будзе. 18, да. А ўторак, чацвер у 9. Ну, яшчэ могуць быць змены. У суботу 9 і 19, у нядзелю, як заўсёды, 11, 18, 19 у суботу, нядзельная святая Імша. Заняткі па падрыхтоўцы да сакраманту канфірмацыі ці бежмавання праходзяць кожную суботу 18:00 у касцёле. Ксёндз будзе заўсёды. Ёсць трансляцыя таксама па Ютубе. гэтых заняткаў, поэтому, калі ласка, запрашаю, хто не можа прыйсці, уключыце сабе трансляцыю. У нас трансляцыя ёсць нашай парафіі, поэтому все магчымасці ёсць. Ёсць катэхізмы для бежмаваных у нас у это самое, у кіоску, калі ласка, можна набыць катэхізмы для бежмаваных, там якраз новае выданне гэтага катэхізму. Ён вельмі добры. Я калісьці тоже свой палец прылажыў да гэтага катэхізма, але это было яшчэ даўно, я яшчэ малады быў тады, этот самы. І вось добры катэхізм у сэнсе такім, што ён блізкі да такого катэхізма яшчэ старога. Чаму старога, дзе вось там пытанне, адказ, пытанне, адказ? Бо ў катэхізма самае галоўнае — это пытанне, адказ, у нейкім сэнсе зазубрыць вось гэта. А як ты зазубрыў гэта, табе потом лягчэй, напрыклад, чытаць пісанне, лягчэй пазнаваць веры. Бо як не знаеш, што, вот, например, як у нас раней по-польску пыталі: «Ile jest Bogów?», да? Bóg jest jeden, ale we trzech osobach, да? Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Сколько есть богов? Бог один, але ў трох асобах. Бог Отец, Бог Сын, Дух Святы. Ты все понимаешь. И не будешь потом плести, что такое Троица, что Пан Иисус, Матка Божия и Святый Николай. Да, этот самый. Поэтому будешь знать: Бог Отец, Сын Божий и Дух Святый. Вот, то есть Отец и Сын Божий, Дух Святый. Ты уже знаешь, как заучишь раз на память. Вот. И будешь, например, кто таки Пан Иисус, Сын Божий, які стал человеком для нашего, памёр на крыжы для нашага збаўлення. Знаешь на память. Все понятно, для чаго мы на Пасху ходим у касцёл. А так для чаго на Пасху? Бог яго кулічы свяціць, понимаете, ходим. Ці яшчэ что-нибудь. Тут это ж, знаете, такое. Я вам еще говорю, вы будьте осторожны в жыцці, вот то, что казаў, бо говорю, хоть ты бетон гэты раздолбить, это ж, понимаете, это ж невозможно, это ж тяжко, понимаете. Да. Не будзе ходить никуда, ни туды, ни сюды, вот и все, вот это вся вера. И не знаю, нават, Бог кто их там, не знает даже. 3 снежня, паважаныя, Дзень інваліда. З гэтай нагоды валанцёры парафіяльнай супольнасці «Карытас» запрасілі на святую імшу в 11 гадзін 5 снежня людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Пасля імшы будзе для іх арганізаваны салодкі стол у падвальным зале касцёла. Я, конечно, с волонтерами поговорю, что найлепей, конечно, будет заехать для инвалидов, которые с той стороны костела, там можно заехать, или мы попробуем потом нешта зрабіць такое, як будем рабіць ступеньки, каб было такая для адтуль заезд такі для інвалідаў таксама магчымасць была заехаць з той стороны, каб перашкодаў не было такіх асаблівых. Это трэба рабіць так. У парафіі аб'яўляецца акцыя «Дары дабро і міласэрнасць», якая патрабуе удзелу і дапамогі парафіянаў. Валанцёры прапануюць падрыхтаваць падарункі дзецям інвалідам, якія наведваюць карэкцыйны цэнтр для дзяцей з абмежаванымі магчымасцямі. Мы так кожны год там стараемся на Божае нараджэнне зайсці да гэтых дзетак. Запрашаем да ўдзелу ўсіх людзей з добрым сэрцам, даставім разам дзецям хоць невялікую радасць жыцця. Я хочу вас падзякаваць таксама за вашы ахвяраванні на працы, якія мы вядзём пры касцёле і асабліва пры адбудаванні капліцы святого Дамініка пры старым касцёле. Вось мы там так троху больш, там і закрыстую адновім адразу, і там яшчэ так часць навы касцёла мы аднаўляем адразу, каб ужо так бачна было, дзе касцёл быў, дзе капліца была. Каплічка там невялікая, вось, но этот самы, это вельмі такая будзе. Я дзякую ўсіх ахвярадаўцам, я яшчэ раз говорю, так вот, люди стараются, кто сколько можа. Вось, я говорю, что одна женщина там подошла, говорит: «Ксёндз, вот я тут пенсию собирала, собирала, мне так, трэба же разлічыцца», знаете, калі мы самі працуем, у нас все лягчэй, дзешавей получается, а калі кого запросишь, Божа, Божа, трэба такія грошы плаціць. Вот сядзеў, думаў, прыедзе чалавек, трэба ж яму такую, больш як 1000 даляраў трэба заплаціць. Тут прыходзіць жанчынка, кажа: «Вот 1000 даляраў хачу вам ахвяраваць». Так, і мне так это самое, на сэрцы лягчэй, знаете, не трэба будзе скарбонкі вытрасаць так асабліва. Так, і поэтому дзякую вам, што так стараецеся. Поэтому няхай Хрыстос благаслаўляе кожнага. Дзякую, што дапамагаеце. На гэтым тыдні што будзем там рабіць? Мы там зрабілі вось так роўна, а цяпер так званая пліта, которая будзе на нулевы цыкл. Пліта па ўсём гэтым. Яшчэ тут трэба звязаць пліту, закрыць с аднаго, з другого стороны, оставим потом вот над гэтай часткай самай вялікай, дзе трэба зрабіць яшчэ своды у падвале, мы там зробім такую домик такой с этим накрыем, каб своды можна было зрабіць, а там уже, можа, калі прывезем пліты перакрыцця, положим, да и всё. А тут это вот зальем этой одной плитой уже в один уровень, и будзе уже нулевы уровень касцёла, так называемый, капліцы, вось гэтай нулевы уровень, и на гэтым пока закончим, то есть он 100% уже нас там не будзе нічога раскідацца, рассыпацца. Вось, забяспечым ад дажджоў, максімальна забяспечылі. На гэтым тыдні мы больш як 25 кубоў бетона ўлілі туды, забетонировали добра, понимаете, так это. Вот, того ёсць колькі пашло железобетона там, але ўжо будзе крэпка там зробленыя. Там былі крэпкія гэтыя самыя, як іх называюць, фундаменты, але мы так яшчэ ўкрапілі іх хорошо. Я дзякую вам, што вы дапамагаеце. Няхай Боженька благаслаўляе, што калі пішу, заўсёды стараецеся, мужчыны асабліва. Дзякую, так яны адгуквацца пачалі, хуценька прыходзіць на дапамогу, арматуру вяжуць, бетон заліваюць, ну просто міла, мілата не глядзець вот так. Вот мы так яшчэ так размахнёмся, гляджу, увесь касцёл зальём там, это сам все зробім. Вот, дзякую вам. У ларку у нас ёсць календар на 25 год, ёсць таксама у нас «Аве Марыя» часопіс, 11 нумар. Ён так больш прысвечаны 30-годдзі выданню гэтага часопіса «Аве Марыя». Вось я яшчэ помню вот гэты першы нумер, дзе-то ён нават у мяне быў, вот тут так нарисованы першы нумар часопіса «Аве Марыя». Троху помню, я уже ксяндзом быў тады, калі ён вы. І тут есть такі хороший артыкул «Очистить вусны». Вот, калі болтаем много, это вот карысна. Там, калі сварымся, болтаем много, абы чаго. Вось, вот это очень карысна почитать, это все. Вот поэтому старайтесь, старайтесь. Вот, есть цікавы, это Матка Божая з Барунаў, каранацыя біскупскімі каронамі была Маткі Божай Барунскай. І больш чым 400 гадоў гэтаму абразу Маці Божай, нашаму тоже, трэба толькі яго неяк дастаць адтуль, самі знаеце адкуль. Вот, это наш образ Маці Божай Ружанцовай. Вот, калі удастся достать, нам будем просить, конечно. Я духу набираюсь яшчэ как-то это все распачаць, пока и поведу информационную пропаганду, а потом будем что-нибудь конкретно уже пропозиции давать. Поэтому вось, няхай Боженька благаслаўляе ў нашых ініцыятывах і распаўсюджванні нашай хрысціянскай веры. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. З духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Фабіяне, наш цудатворца, стаў абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёй апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн.